Прывітанне ўсім! Мяне зовут Івона і жыву я ў Аўстраліі. Я вельмі люблю казкі і хочу прачытаць вам казку, якую сама любіла ў дзяцінстве. Прынцэса на гарошыне. Жыў-быў прынц, і марыў ён ажаніцца на сапраўднай прынцэсе. Аб'ехаў увесь свет, а такой нявесты, як жадаў, не сустрэў. Так і вярнуўся дамоў ні з чым. І вельмі бедаваў, бо дужа яму хацелася сустрэць сапраўдную прынцэсу. Аднойчы вечарам разгулялася непагадзь. Маланкі бліскалі раз-пораз, гром грымеў. Дождж ліў, як з вядра. Жах, што рабілася. Раптам у гарадскую браму нехта пастукаў, і сам кароль пайшоў адкрываць. Каля брамы стаяла прынцэса. Вада збягала з яе валасовай адзежы прама ў чаравікі, а адтуль выцякала на зямлю. Божа, на што была падобна тая дзяўчына? А яна запэўнівала, што з'яўляецца сапраўднай прынцэсай. Ну, пра гэта мы скора даведаемся, падумала старая каралева. Але нічога нікому не сказала. Пайшла ў спальню, зняла з ложка ўсе матрацы і падушкі, на дошкі паклала гарошыну, а зверху гарошыны паслала 20 матрасаў і 20 пярын. У гэту пасцель і паклалі прынцэсу на ноч. Раніцай у яе спыталі, як яна адпачывала. «Ах, вельмі кепска», – сказала прынцэса. «Я нават вачэй не звяла. Бог ведае, што ў мяне была за пасцель. Я ляжала на нечым такім цвёрдым, што ўсё маё цела цяпер у сіняках. Жудасна». Тут усе і зразумелі, што яна была сапраўднай прынцэсай. А чула гарошыну пра 40 матрацаў гарыні. Такой далікатнай асобай магла быць толькі сапраўдная прынцэса. І прынц ажаніўся на ёй. Цяпер ён быў перакананы, што вярэ сапраўдную прынцэсу. А гарошыну здалі ў музей. Яна мо і цяпер там ляжыць, калі ніхто яе не ўкраў. Дзякую за ўвагу ўсім. Жадаю вам усяго найлепшага. Да новых сустрэч.